Бачыла, там прыйшла маладая дзяўчынка, яна прыйшла яшчэ ў такой цывільнай вопратцы, але яна прыйшла на пасаду начальніка атряда, зусім маладая, напэўна, 20, можа, год ёй толькі. Я мела мажлівасць назіраць ёй некалькі месяцаў у 23-м годзе, і пасля, калі мяне уже вывезлі па этой 411 артыкуле, трымалі, і я дзесьці праз год мяне зноў вярнулі ў гэту калонію, і я назірала, як яна змянілася. Калі у 23-м годзе яна яшчэ хадзіла такая, так бачком яшчэ хадзіла, значыць, і усміхалась, там і сціпла неяк, так і пазірала на гэтых жанчын яшчэ, так немножечко с опаской, так, не дазваляла сабе шмат. Праз год гэта быў зусім уже іншы чалавек. Яна дазваляла сабе крычаць на гэтых жанчын, тыкаць ім, просто встала, села, не так посмотрела, сейчас напишу рапорт. За такі кароткі адрезак вось гэтая маладое дзяўчо, яна ператварылася просто в такого стерву карніка. За 1 год. Сістэма вельмі хутка, так бы мовіць, ставіць на гэтыя рэйкі.